Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю Клипа 5. Бурбалкові Кльовіч, ти його кратери. адрамантуєш? Відать, ні, Айочка. У мене нема такого великого молотка. О, Усім вітання. здоров, Клипа! Готова, Яёчка? Я готова, а корабель не. Вой, Ён зламаўся. што з ім здарылася? Не ведаем, Клипа. Мы грукали усімі клёвічавымі малаткамі, але ніводным не дагрукаліся. Як усё складана. Клипа, прабач. Не палячу я з табой. Не хвалюйся, Яёчка. Мы полетим на маім караблі. Супер! А куди ви собралися, Клипа? На пошуки бурбалковых кратераў. Бурбалковых? Так, я чуў, калі ў такі кратер опусціць саломінку, то можна выдзімаць вялізныя бурбалкі. Хо-хо, нішто сабе. Ну давай, Яёчка, хадзем. Бывайце. Да сустрэчы! Пакуль. Будьте! Ну што, братка, адрамантуем нарэшце гэты карабель. Але спачатку па коктейльчику. Дакладна шоколадна. Далёка ляцець, Клипа? Не ведаю, Яёчка. Я там ніколі не бываў. Хутка прыляцім. Клёвіч, перш чым рамантаваць, не забудь спачатку заглушыць рухавік. Так, дзякую, Эдзі. І адлучы трансмісію. Так, дзякуй. Усё ты памятаеш? А яшчэ трэба змазаць клапаны. Так, яшчэ трэба змазаць клапаны. Братка, хутка там коктейль для Эдзі. У, Клипа, мы уже так далёка адляцелі. Мусіць, ужо недалёка. Глянь, што там? Гэта яны. Вочы як у орла, Ёечка. І што будзем рабіць, Клипа? Глядзі сюды. Сюды, Аёечка. Аёечка, глядзі. Уга! Давай надзьмём бурбалку разом. Як думаешь, зможешь поправить? Вядома, змагу, Стэла. Упэўнены, што адрамантуеш? Можа, пап'еш свой коктейль дзесьці там, Стэла?
Клипа! Вой, Ён не опускается. опустится, вось убачиш. О, не! Мой корабель! Верніся! І як нам вернуть твой корабель? Як нам вернуться додому? Ти вже ключом крутив? Так, І отверткой? так. А виключить і знов запустить? Так. Гляньте! Куди? О! Бурбалки? Ого! Тільки поглядите! Яны вялізныя! О! Поглядите! Гэта сосиска! Глянь, братка, глянь! Бурбалка у вигляді сосиски! О, а там летуть клипа за ёечкой. І де вони? Ужо цямнее. Вой, як же нам добраться додому, Клипа? Не ведаю, Ёечка. Я не думала, что Бурбалка подымет твой корабель. А Ёечка придумав! Что? Бурбалки! Га? Калі яны могуць падняць карабель, то яны змогуць падняць і нас! Хадзім! Ну, нават не ведаю, Клипа. А калі Бурбалка лопне? А калі не лопне? Ну, мо і праўда. Давай паспрабуем. Цяпер проста заскоквай у сярэдзіну. Вох, Малайчына, Ёечка, я за табой! як імі кіраваць, Клипа? Не ведаю. Нахіліся туды, куды хочаш паляцець, і паглядзім. Глянь сюди. Калі абодва іх караблі тут, то як яны дабяруцца дадому? Каб я ведаў, Эдзі, Клып казаў, што бурбалкавыя кратары даволі далёка. Думаешь, трэба паляцець іх шукаць? Добрая думка, Стэла. Народ? Бачу неапазнаны бурбалкавы аб'ект. Га? Іх там два! Ха-ха-ха, глянь, Ёечка, атрымалася! Мы малайцы, Клипа. Здароўкі, народ! Так! У вас атрымалася! Вы якраз паспелі на коктейлі. Ох, дзякуй, братка. Але я не магу выбрацца. Нельга ж вам сядзець там усю ноч.
Може, грукнем молотком? Ура! Юху! З вертанням вас. Ага. Дякуй, Кльовіч! Ти адремонтував мій корабель. Так, усього тільки треба було стукнуть молотком у тим місці. Малайчина, Рею. Щиро дякуємо Станіславу Янукову, Валерію Метельському, Сергію Єніну, Євгену Барановському, Матею Маланцеяліні Ваяйковим, Лявону Спіридонову, Сям'ї Анфімових, Сергію Одянцу, Вітушці і Ірині, Іллі Мірончику і усім фундаторам за підтримку.